Калі сонейка за крыжамі схаваецца, я з магільнага падымуся ўкрыцця і прыўзнята хіхікну, бо мне так падабаецца падаваць прыкметы жыцця. Разагнуўшы са скрыпам здранцвелую спіну, пазяхну я, і ўздых мой пройдзе наскрозь. Перагноем заслаўшы дно дамавіны, я пайду, размінаючы кожную косць. І хоць дождж залівае паўпустыя вачніцы, і хоць вецер здзімае з галавы валасы, я спяшу заспакоіць усіх, хто баіцца. Не, не ўзяў я з сабою сталёвай касы. Панарву пышных кветак з магілаў багатых. Я збуцвелу трупехлы смярдзючы шкілет. І дзяўчынцы, што ідзе з дыскатэкі да хаты, падарую шыкоўны букет. І шапну ёй з усмешкай, шырокай і мілай: «Прывітанне, сяброўка, цябе я люблю. Не звяртай жа ты ўвагі, што я вылез з магілы. Ну дык што, што мярцвяк, ну дык што, што гнію?» А яна скажа маці аб сустрэчы са мною, ледзь дабегшы дадому з валоссем сівым: «А хіба ж вінаваты я перад ёю? Проста вельмі люблю я прытварацца жывым. Падабаецца мне па паверхні бадзяцца, калі ў цемры блішчыць мой сярэбраны зуб. І забуду, што трэба ў дамавіну вяртацца. І забуду аб тым, што я труп».